О, Сергій Миколаївич. Вітаю, слухаю вас. Валера, признайся, ты грустишь по полоцким глазированным сыркам? Что, Сергей Миколаевич, ночь уже на дворе, спать давно пора, что за питание? Не, Валера, ответь. Как-то духом. Хочется же иногда бросить эту Варшаву, вернуться на родину, поехать в Полоцк, купить сырков с пандой, сесть на ухоженную скамеечку и есть эту вкусную калорийную молочку, любуясь видом на Новополоцкий нефтеперерабатывающий завод. Да? Ой, я по ночам стараюсь не есть, на живот мой поглядеть, Сергей Миколаевич. Это по-перше. По-другое, я сам з городні. І тому я зусім по інших краєвідах сумую, а не ось по гэтых трубах нафтану. І чого раптом ви до тих полоцких сырков причапіліся? Дайте здогадаюся, вам загадали выступить перед працаўниками Полоцкого молочного завода? Нет, Валера, меня на такую мелочевку не отправляют, но в Полоцк ехать надо. Поставили задачу прочитать лекцию про туристические идеологические бренды Полоцка и Полоцкого района. Будем деньги с туристов стричь под ноль. Под горшок, Добре, сапраўды цікава. Слухайте, серйозну задачу перед вами поставили, Сергей Миколаевич. Але яким боком тут глазурованные сырки, а? Ціни вже, що у вас там, обвешені основою вашої ідеології? Нафтан тут до чого? Нечто я зусім забыл. Валера, ты сам хоть раз был в Полоцке? Какие там бренды? Ладно еще локальный туризм, водочки попить в агроусадьбе, булочки купить в монастыре. А серьезных брендов нет? Я сел думать, из пальца высасывать. И только про сырки и нафтан вспомнил. Да и то, нафтан же в Новополоцке. Вы даете, Сергей Миколаевич, вы что, не ведаете? Хай дарують мне земляки-городенцы, але с Полоцка почався свет. Там же Усяслав Чародей, Ефросиня Полоцкая. Записывайте. Франциск Скорина. В самом деле, хорошо, это хорошо. Есть там какие-то древние персонажи. Может, по пару слов про каждого скажу, там водички налью, государственной важности добавлю, да, про сыр пошучу и сойдет. Хорошо, спасибо. Да что вы, Сергей Миколаевич, какие сырки, какая водичка? Вы ж едете у колыску белорусской державности. Там годинами можно рассказывать про историю, про национотворчие бренды, про туристичный потенциал. Конечно, я слышал эту фразу. Колыска что-то державности. Послушай, это же ваши интеллигенты придумали, правильно? Как всегда, оторван от реальности. Где-то среди этих панельных домов государственность и державность видел. Стоит один подозрительный костел на берегу, и все. Слухайте, то, что теперь Полоцк выглядает как шэры постсоветский городишко, это вы можете сказать дякуй Ивану IV, тому самому, который грозно жахлив. Что, опять у тебя все русские виноваты, да? Так, Сергей Миколаевич, виноватые. Полоцкое княство было одним з наймагутнейших у межах стародавней Руси. Усяслав Чародей побудовал тут Софийский собор одразу пасля Киева и Новгорода. Тут працавали шматлікія храмы і манастыры. Першы з іх, манастыр, пабудаваны Ефросіняй Полацкай, быў вядомы далёка па-за межамі полацкай зямлі. У часы феадальнай раздробленасці значэнне полацкае княства крыху зменшылася, але нават у тыя часы і пасля з уваходжаннем у склад Вялікага княства Літоўскага Полацак заставаўся вельмі важным эканамічным і палітычным цэнтрам. Ягоныя купцы кантралявалі гандаль з Рыгай і Ганзейскім саюзам. Монахі пісалі полацкі летапіс і збіралі вялікія бібліятэкі. Усё гэта скончылася пасля таго, як у 1563 годзе маскоўскія войскі захапілі Полацак ажно на 16 гадоў. Спалілі ўсе кнігі, панішчылі храмы, пабілі ўсіх каталікоў і габрэяў. Перарвалі ўсе эканамічныя сувязі з Балтыкай, вывезлі добрых майстроў у сваю Масковію. Пасля гэтага Полацак ужо гэтак і не здолеў аднавіцца. Ён паступова губляў сваё значэнне і ў 20 стагоддзі быў вызначаны камуністамі на ролю звычайнага райцэнтру. Вось такая вось гісторыя, Сергей Миколаевич. У тебя все гладенько выходит, Валера. Я тоже историю в школе учил. И даже сейчас на ваши сайты иногда захожу, сквозь пальцы читаю их.
На самом деле город разрушил ваш любимый Стефан Баторий. Да, пришел, православных побивал, город разрушил и иезуитов там посадил. Что, неправда, а? Ну, слухайте, Стефан Баторый быў тыповым прадстаўніком свайго часу. І таму, відаць, пэўныя рэпрэсіі ў дачыненні да праваслаўных, якія падтрымлівалі маскавітаў, сапраўды былі. Але агулам кароль вярнуў места да жыцця і паспрыяў ягонаму адраджэнню, у тым ліку з дапамогаю иезуітаў. Можна па-рознаму ставіцца да гэтага ордэна, але Полацкая езуіцкая акадэмія стала важным культурным і адукацыйным цэнтрам для ўсяго Вялікага княства Літоўскага. Ажно на некалькі стагоддзяў. І гэта, дарэчы, ачмурэнны турыстычны бренд. Сергей Миколаевич. Валера, может быть, антибренд? Ну вось ваша любимая Кацярына II з вами не пагадзілася. У 1773 годзе папа рымскі Клімент IV забараніў ордэн езуітаў па ўсім свеце. А вось Кацярына II зрабіла наадварот. Яна дзейнасць езуітаў дазволіла. І ў выніку Полацкая езуіцкая акадэмія на некалькі дзесяцігоддзяў сталася ці не найбуйнейшым езуіцкім цэнтрам у свеце, куды ехалі вучыцца нават з-за акіянскай Амерыкі. І таму, як бачыце, мы маем у Полацку бренд усесветнага значэння. І пры гэтым нават захаваліся будынкі акадэміі ў цэнтры места. Сёння ў іх знаходзіцца гістарычны факультэт Полацкага дзяржаўнага універсітэта. Валер, у тебя какой-то пунктик, да? У тебя что, не тема, то только католики и иезуиты какие-то, а? Интересно. Сергей Миколаевич, ну, па-першае, я сам рыма-каталік, калі ўжо на то пайшло. А калі сур'ёзна, то калі я і раблю нейкі акцэнт на іх, то выключна са спадзевам на тое, што праваслаўную гісторыю Полацка вы ведаеце лепш. Ну вось зноўку ж, Эўфрасіня Полацкая і яе манастыр, які захаваўся з 12 стагоддзя. Ну гэта ж вядомы бренд. Ну, што тут пра яго расказваць? Ну альбо Усяслаў Чарадзей, пабудаваны ім Сафійскі сабор. Гэта таксама, спадзяюся, усім вядомая гісторыя. Дарэчы, калі капнуць глыбей па лініі Усяслава, то з'яўляецца яшчэ і не менш цікавы бренд варагаў. Нават, я б сказаў, не папросту з'яўляецца, а выплывае. Тая эпоха, канешне, пакрытая туманам, і мы не ўсё ведаем, што і як там было, але Полацак шматкроць узгадваецца ў скандынаўскіх сагах пад назваю Палтэскія. І паводле тых сагаў нашым Полацкам нават нейкі час кіраваў легендарны вікінг Рагнар Ладброк. Уяўляеце, які багаты матэрыял міжнароднага значэння і зусім не каталіцкі. Так, викинги, древнерусские князья, святая Ефросинья, хорошо. Про крест скажу еще, блесну знаниями. Ну хорошо, а вот еще что-нибудь? Ну, слухайте, Франциска Скорину, Семена Полацка таксама не забудьте. Да, с этим все понятно. Памятники стоят, таблички висят. Но надо что-то посовременнее, понимаешь, поактуальнее, чтобы с идеологией было связано. А тут пустота. Блистал когда-то этот Полоцк, но сдулся, да, и остался на обочине исторических процессов. И вот как из этого бренд сделать, а? Слухайте, Сергей Миколаевич, па-першае, из узбочыны бренд таксама можна зрабіць. Як скажам, цалкам неблага атрымалася гэта зрабіць яшчэ 200 гадоў таму у выпускніка Полацкай езуіцкай акадэміі Яна Баршэўскага. Ён напісаў кнігу «Шляхціц завальня» альбо «Беларусь у фантастычных апавяданнях». І ў гэтай кнізе, якая сталася ў тыя часы вельмі папулярная, лясы на поўнач ад Полацка паказаны як месцы глухія, таямнічыя, поўныя паданняў, легендаў, розных містычных з'яваў. І што цікава, сучасны расонскі раён Віцебшчыны, які мяжуе якраз з Полацкім раёнам і сёння адпавядае вобразу намаляванаму Баршэўскім. Там усё яшчэ густыя лясы, глыбокія балоты, мала людзей і шмат розных прымхаў і забабонаў. І як выяўляецца, гэтая пэўная згубленасць на ўзбочыне гісторыі таксама бренд. Уявіце сабе, бренд, якому ўжо 200 гадоў. Ну, понятно. Белорусы даже из болота бренд сделают. Да? Все, что остается рассказывать про то, как у нас тут глухо. Да, получается, что если говорить про белорусскую государственность в Полоцке, то от Всеслава Чародея сразу к Нафтану надо переходить. Это хорошо. Ну, оно часткова правда, але не зусім. Полаччына адыграла сваю ролю у станаўленні Беларусі.
Прычым магла адыграць яшчэ большую ролю. Ну вось глядзіце, 200 гадоў таму Ян Баршчэўскі назваў сваю кнігу «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Але мог выбраць і іншую назву. У тыя часы досыць моднай была канцэпцыя, што мову тутэйшага народа трэба называць крывіцкай. А крыху пазней паўстала і слова «крыве», як магчымая назва для ўсяе нашай краіны. Какое-то название неровное. Я понял. Это от племени. Кривичи, правильно? Да. Все правильно, Сергей Миколаевич. І крывічы, дарэчы, гэта таксама бренд. Ад пачатку гэта было папросту адно з тутэйшых племёнаў. Гісторыкі дасюль спрачаюцца, ці гэта былі славяне, ці балты. І нават з прыходам варажскіх князёў крывіцкая ідэнтычнасць не знікла цалкам. Напрыклад, уладары Полацка часам у летапісах называліся менавіта крывіцкімі князямі. Карацей, вельмі старадаўні, крыху сабе гэткі язычніцкі, экзатычны, але моцны тутэйшы бренд, які дзіўным чынам зноўку даўся ў знакі, увага, праз 800 гадоў і ледзьве не стаўся назваю для ўсяго нашага народа. За гэта выступалі некаторыя творцы і навукоўцы ў 19 стагоддзі, а таксама палітыкі на пачатку 20-го. Да прыкладу, Вацлаў Ластоўскі нават выдаваў часопіс пад назваю «Крывіч». А ў другой палове 20-го стагоддзя амбасадорам гэтай тэмы стаў наш геніяльны паэт Рыгор Барадулін, які узгадваў крывічоў у сваіх шматлікіх творах. І нарадзіўся Барадулін, дарэчы, пад Полацкам ва Ўшацкім раёне, як і іншы наш літаратурны геній Васіль Быкаў. Вось вам цытата Барадуліна пра гэта. Крывічы – гэта аснова нацыі, Полаччына – наша цемя нацыі. Невыпадкова Быкаў адтуль. Так што, Сергей Миколаевич, цаглінка да цаглінкі, факт да факту, гэтак і складваецца на Полаччыне бренд калыскі беларускай дзяржаўнасці. Брандируй не хочу. Вот завернул этот поэт. Ладно, понял. Поляков и иезуитов выброшу, а Полочину как-то используем. То есть сначала был Полоцк, а потом стал Минск. Ну ладно, две столицы, это еще куда ни шло. Я-то привык к двум столицам, знаешь ли, наша местная, Минск, и общесоюзная славянская Москва. Ну пусть будет и Полоцк. Как говорится, третьим лишним будешь. Нормально. Ой, Сергей Миколаевич, зноўку вы ў сваю багну полезли. Дарэчы, гісторыя наша настолькі цікавая і багатая, што ў нас і без усялякай вашай Масквы шмат сталіцаў было. І многія з іх былі ўжо тады, калі замест вашай общесоюзнай Масквы жабы на балоце квакалі. Ну вось, да прыкладу, Новаградак, таксама наша сталіца. Вельмі важнае для беларускай дзяржаўнасці места, сімвалічнае і багатае на ўласныя бренды. Абавязкова паедзьце і туды. Да ладно тебе, Валера. Ну пусть Полоцк, там хотя бы под 100 тысяч населения есть сырки, нефть. А Новогрудок что? Ну смешно же. Там, кажется, 30 тысяч нет, и сырков нет, и нефти тоже. И не приходилось туда ездить, и не тянет. Ну что вы, Сергей Миколаевич, ну якраз Новаградчына – гэта наступная пасля Полацку калыска беларускай дзяржаўнасці. Ну, альбо дакладней, калі казаць, то і працягваць вось гэту метафору, то дзіцячы садок беларускай дзяржаўнасці, які затым перарос у школу беларускай дзяржавы. Ой, что ты, Валера, чистишь с этими колысками. Завтра из Полоцка приеду с сырками, тебе позвоню, и ты мне подробнее расскажешь про этот твой Новогрудок. Давай. Я з вас, Сергей Миколаевич, хутка грошы буду браць за чытанне лекцыю. Але добра. Падзяліцца ведамі і любоўю да роднай краіны – святая справа. Таму гэтак і быць, набірайце, як вернецеся з Полацку. І вось вам, дарэчы, яшчэ адна падказка. Як заўтра паедзеце ў Полацак, то возьміце курынае яйка і засуньце сабе пад пах. А это еще зачем? Ну, гэта такі старадаўні полацкі рэцэпт, які той самы Баршчэўскі ў сваёй кнізе апісвае. Калі 3 дні насіць пад пахай яйка, то з таго яйка вылупіцца цмок, ну, дракон. І калі яго добра выгадаваць, то ён гаспадароў пачне скарбы прыносіць. Золото і срэбра. Деньги, да? Смотри, а в каком номинале? И как это провести по бухгалтерии? Фу, Валера, совсем ты мне голову задурил, шутник, а? Колыски, иезуиты, смоки. Пока, завтра позвоню.
Это ж калі мяне Сергей Миколаевич гэтак пра кожную нашу сталіцу па начох распытваць будзе, я ж звар'яцею. Але ўсё-таки важна займацца асветаю вось гэткіх Сергею Миколаевич. Як думаеце? Напишите ў каментарях.